Гэта праграма «Вяскоўцы» і з вами Віктор Праліч. На вуліцы сярэдзіна вясны, аднак красавіцкім цяплом яно пакуль нас не радуе. А таму мы адправіліся туды, дзе круглы год лета. Нават з закрытымі межамі мы знайшлі поўдзень у паўночным рэгіёне. За акном слупок тэрмометра не ўздымаецца вышэй за 10 градусаў цяпла, але такія вясновыя арэлі і гаспадарам, і гасцям у гэтай аранжарэі хоць бы што. Стабільная плюс 20, гэта мінімум, тут круглы год. Субтропікі плошчы ўсяго толькі 12 сотак. Трапіць у такія шыроты пры сённяшніх умовах мара, якую для сябе пачала рэалізоўваць больш за 10 гадоў таму гаспадыня аграэкасядзібы Ларыса. Спачатку акліматызаваліся самі, сям'я прыехала з суседняй Расіі, потым акліматызоўваць пачалі экзатычныя расліны. Хотелось не обычной какой-то дачи с грядками, а хотелось что-то для себя, для души, чтобы радовало глаз, чтобы можно было гостям что-то интересное и необычное показать. Хотя опыта вообще никакого не было в выращивании этих растений, никакого профессионализма, но все как-то пришло, получилось и выросло. Начали мы собирать растения 10 лет назад. Тогда еще не было интернета, где можно было бы купить вот эти все пальмы и так далее. Поэтому мы заказывали что-то в Москве, что-то через витебских поставщиков из Голландии. В общем-то, сложностей практически не было, все это привезлось легко. Некоторые растения долго, правда, приживались, какие-то пальмы я с одного места на другое пересаживала из года в год, но не могла дождаться никакого роста, а потом увидела, что какое-то место раз и понравилось, и пальма уже 10 метров и уже мешает ей потолок. На невялікай плошчы па суседстве пусцілі карані каля 2 дзясяткаў відаў экзатычных раслін. Гледзячы на вышыню і таўшчыню ствалоў, можна без перабольшвання сказаць, што беларуская зямля ім прыйшлася даспадобы. У пахмурнае надвор'е сонца ім замяняюць лямпы, а трапічныя ліўні – звычайны паліў з-пад шланга. Аддача, як і належыць ад раслін, ураджай, ды і неблагі. Мандарыны і лімоны тут ужо сабраныя. Праўда, дзень-і-дзень на дрэвах сярод зеляніны можна яшчэ злавіць позіркам аранжавае ці жоўтае цытрусавае. Між іншым, гарбата з вырашчанымі лімонамі на чашніцкай зямлі тут справа звычайная. У нас любят с утра попить чай, соответственно, с нашими лимонами, прямо с веток, поэтому будем сейчас заваривать. На падыходзе яшчэ адзін замежны прадстаўнік – бананы. Спеюць яны тут зайздросны для айчынных аграрыяў перыядычнасцю. Ураджай гаспадыня збірае па 3 разы на год. Толькі вось расліна, а дакладней трава, з даволі цікавым характарам. Калі бананавы прадстаўнік быў адзін, то пладаносіў раз на 3 гады. Са з'яўленнем суродзічаў плады пачалі расці часцей. Домашние бананы – это как домашние помидоры. Их нельзя сравнить с магазинными, потому что они мягче, сочнее, слаще и намного-намного ароматнее, чем те, что в магазине. Один только минус, что если у тебя банановое дерево, трава точнее, одна, то урожая надо 3 года ждать. Но когда у тебя их много, как у нас несколько плантаций, то можешь наслаждаться плодами 3 раза в год. Дарэчы, з бананавай травой у гаспадыні аграсядзібы асаблівыя адносіны. Расліна не капрызная ў доглядзе і патрабуе мала ўвагі ад Ларысы у адрозненні ад іншых. Он самый простой в уходе из всех, и поэтому подойти к тому растению, за которым большой уход, не хочется, потому что думаешь, ну вот опять надо будет листья протирать долго, подкармливать. А к банану подошел, посмотрел, пару листиков засохших убрал, и все отлично, и все хорошо.
Спецыяльнасцю Ларысы міжнародныя адносіны, але адносіны прыйшлося наладжваць з экзатычнымі раслінамі. Характар, прызнаецца гаспадыні, у іх яшчэ той. Нягледзячы на лета, круглы год у аранжарэі, усё ж такі любімая пара года ёсць. Гэта якраз зараз, калі не трэба ўбіраць апалае з раслін лісце. Гэтая пара наперадзе, прычым доўжыцца яна з чэрвеня па кастрычнік. Зараз жа ў міжсезонне тут раздоле для яе дзяцей. Іх самакаты не адпачываюць нават зімой. Пракаціцца сярод пальмаў для іх звычайная справа. Акрамя таго, пад тымі самымі пальмамі Ларыса з малымі займаецца спортам. Такая зарадка зараджае не толькі фізічна, але і станоўча ўплывае на настрой. Сюда потянулись. Ровно поставь. Так. Молодцы. Акрамя раслін ёсць на тэрыторыі невялікі басейн. Яго насельнікі таксама не зусім звыклыя для нашых шырот. Бассейн строился уже достаточно давно. Некоторые из обитателей его здесь живут уже 12 лет. Конкретно это осетры. Они дают черную икру. Также мы пробовали здесь выращивать форель, но как-то мы ее так подъели, готовили блюдо гостям и больше не стали заводить, поскольку это достаточно все-таки капризная рыба в плане недостатка воздуха, очень идеально чистая вода нужна форели. А сетры, они все-таки более такие неприхотливые, они не хищники, спокойные, даже если там когда-то отключилось, вдруг что-то случилось с системой воздухоснабжения, да, они могут час, например, спокойно, без воздуха, тем кислородом, которым насыщена вода, питаться. И поэтому они у нас остались, но так как их тоже подъедают, заказывают на разные мероприятия, просто на обеды, на ужины, то мы добавляем, последний раз мы добавили некрупных стерлядей. Па запісах у кнізе гасцей аграсядзібы можна вывучаць геаграфію, прычым не толькі Беларусі, але і блізкага і далёкага замежжа. Цікава, што калі адны рэагуюць вось так на ўбачанае. Вау! Вот такая реакция обычно бывает. Но люди действительно удивляются, потому что это глухая деревня. Ты ничего здесь не ждешь похожего. Несмотря на то, что люди много где бывают, ездят в различных странах, все равно это до сих пор актуально, интересно, и нет такого человека, который бы сказал: да, неинтересно, видел я это 100 раз. А вось іншых экзотыкай і не здзівіць. Вялікія вочы ў іх становяцца менавіта ад беларускіх пейзажаў. К нам приезжали гости из Израиля. Могу сказать, что у них не возникло интереса, по моему ощущению, на вот это вот все, но у них другой интерес. Это то, что на улице растет. Яблоки обыкновенные, там груши, клубника, земляника, грибы особенно. Вот это вот озеро, не море, там, к которому они привыкли, для них это уже скучно, а вот наоборот что-то такое вот из нашей славянской природы. Дарэчы, экзотыка, але на участку аграсядзібы разбіты і свой уласны сад. Пакуль тут набухаюць пупышкі на абрыкосах, персіках, нектарынах. Стартаваў сезон пасадак гародніны, нашай, беларускай.